Ён да жанчыны падышоў, а яна не шавеліцца, ляжыць маўчыць. Толькі векі ўздрыгваюць, ды вусны прыадчыненыя, з іх пара. Ён яе на рукі ўзяў, сорам-то які, голая. І тут раптам адбылося нешта. Глядзіць ён у яе твар і Багародзіцу бачыць. І Господ тут прыйшоў, стаў за плячом. Маліся ёй, кажа, яна выратуе цябе, а я пайшоў. Замінаць вам не буду. Выратоўвай душу, яна мной пасланая. І сышоў Господь. Ён жанчыну ў хату прынёс. Яна не жывая, не мёртвая. Глядзіць, ля печы дрову вязанка і вады карыта. Управіў Господ яму. І хлеба на стале круг, і малака з пану. Тут ён печ растапіў, Багародзіцу на ложку укрыў, вады сагрэў. Малака ёй даў, яна папіла, хлеба паела. Тады ўжо ён літрамі стаў расціраць, вадой абмываць, усё як Господ вучыў. Ён сам побач стаяў, усё паказваў, што і як рабіць. Ядловец у ногі, зверабой на грудзі, шабор на галоўку, і чысты вадзіцай цела абмываў, далонямі расціраў, а потым кашулю з сябе зняў, прануў на яе, а кашуля чыстая, як памытая ды качаная. У кажух звярнуў, сам голас срамны, а яна паснула, не бачыць. І ён тут для пячы на саломе паснуў. Раніцой прачнуўся глядзіць, а хлеба малака не зменшылася. Так і пражылі зіму. Ён яе ў жонкі ўзяў, як Господ сказаў, бо нягожа з жанчынай нявечнаю пад адным дахам быць чалавеку. А потым яны з ёй з лесу сышлі, ды гэта ўжо іншыя справы і доўга казаць. Яна глядзіць на яго, чалавека, які выратаваў яе. Яна бачыць яго шырокую спіну, пакрытую шматнымі руцамі, шнарамі, апёкамі. Ён стаіць да яе спіной голы на падлозе, у вугле і попеле. Раскідана за стылы печы, песня бяжане з плячом і мурыцца чытае, плача, захлінаецца, гаворыць нешта, як харачцы. З Богом гаворыць, толькі што не ўцяміць. Валасы яго, як у сфера, сцёгна брудна ў сажу. У зямлі рукі вялікія, цела адныя косткі, кожная жылка бачная. Спіна шырокая, магутная, плечо ў сажаны, як не чалавек зусім, такі вялікі. Яна закрывае вочы ад жаху, сораму бачнага і нечага, што яна не можа вызначыць, быццам бы вочы яе баляць святла, якой слепіць іх у цемру курнай збы, пробываючыся праз шчыліны пад дахам. Яна таксама пачынае шаптаць, моліцца слушна, мовы яйца свайго, бязвінна забітага Ісаака, які ляжыць цяпер пры дарозе голыя абраны, з праламанай кісцянём галавой. Дзвярэй птушкі рвуць яго цела, клююць голас рам, выцягваюць вочы. Ёй становіцца жудасна, быццам бы адцец разарваны зараз паўстане і пайдзе да яе. Яна хоча закрыць яго цела, але рукі яе не варушацца. Ногі не ідуць, яна трысіць, псалмы льюць з яе вуснаў. Псальмы Давідавы ціхім журботным патокам льюцца ў пакой. Паварочвае твар да яе, і яго рука спыняе біць сябе плячом. Вочы яго вар'яцкі, але твар прыгожы. Ён чорны, цёмны і светлы такі, што яе захоплівае подых, прыда яго уста, як нож. Дало б же тмятло б за уст своих, яко благо сосцал твоя паче вина. Каже ён ціха. Я шкану мі на шкод пігікі, то їм дадай їх міяїн. Чуе. Ён узнімаецца да яе і назбірае ложку перад ім. Яна бачыць яго. Ён леў у пустэльні, а роўна скаля над ёю, з якой ён опускаецца на яе цела. Цела яго як скала, і плечы як горы, шырокі, а грудзі як пліты храму запушніх яго, што ляжаць пад нагамі, трымаючы зямлю сабой. Валасы яго як ноч, і вусны яго як віно, і вушы як зоркі, і плоть яго як меч вялікі, як слова невымоўна, на якое жыве ў храме яго цела. Яна закрывае вочы, устрыгваючы, і адчувае вусны яго на сваіх сісцах. Яны наліваюцца віном і млаком, якое цячэ з яе ў яго вусны. Яго рукі ахопліваюць яе моцныя, каменныя, гарачыя. Ён опускаецца на яе, і яна ўскрыквае, і нічога не бачыць. Господ закінуў ёй з рук, каб яна не бачыла яго ў славе. Там, дзе яны яднаюцца, ён пазнае яе сваёй плоццю. Яна як стол, прыгатаваны яму, накрыты хлебам, малаком, віном. Адкрытая яна, закрытая ім, шчыльна ён зачыняе яе сваёй рукой. Рух яго ў цемры калышаннем моўныя бездні, якія адчыняюцца ў ёй з яго ласцы. Узятая, узнятая жану дева. Ціха шапчы ён, і яна разумее яго. Ён лажыцца на ложак побач, і яна спачувае на яго